Мікрафону праверка, вось моя паперка. Зараз я раскажу вам, сябры, як аднойчы закрылася ў сэрца моё дверка. Любіў цябе, як богиню, як царыцу, хоць фінансава і знешне быў далёка не царом. Але ж за музычныя густы маі ты стала мяне абзываць гаўнаром. Ці ж я вінаваты, што моя душа навечна спалена песнями кіша? Ці ж я вінаваты, што маё сэрца ў рытме песень летава б'ецца? Я зразумеў, гэта фінал, адносінам нашым няма болей веры. І выпадковую тую ж хвіліну намацаў драўляную ручку сякеры. Запомню надоўга дзень лістападу, жары дашлівы, крывавы чацвер. На пахаванне тваё я пастаўлю любімую песню твою, рукі вверх.